Вітання! Вирішила паспрабаваць здымаць відэо на YouTube, каб было больш беларускамоўнага контенту і трохі для ўласнай практыцы. Таму, калі хочаце падтрымаць мяне, ставце падабайкі. Це будзе павольны восеньскі влог з Познаню. Я жыву ва Вроцлаве, у Познань можна дабрацца на цягніку за 1,5 гадзіны. Зараз у цэнтры Познаня ремонт, таму стары рынок і вулачкі поблізу выглядаюць не вельмі прэзентабельна для таго, каб гуляць, але выхадныя атрымались ўсё роўна цудоўныя. Акрамя Познаня можна з'ездзіць паблізу ў этнаграфічны парк каля возера Ледніца. Там вельмі атмасферна зараз, залатой восенню. Таксама можна з'ездзіць у маленькае мястэчка Лезно, якое называюць першай сталіцай Польшы. Дякую за прагляд і сустрэнемся ў наступным відэо.